Усім прывітанне, дарагія сябры. Чытаю ўсе вашы паведамлення, бачу вашу актыўнасць у сацыяльных сетках і дзякуй вам вялікі, што пішаце і тэлефануеце. Усё зробім. Ва ўсім разбярэмся, але крыху пазней. У некаторым сэнсе я ўзяў абет маўчання да 26 студзеня. Жадаю даць магчымасць усім палітычным актарам максімальна праявіць сябе. Так бы мовіць, гусей па восені счытаюць, а мы будзем ацэньваць паводле вынікаў барацьбы і, собственно, затрачаных на это ресурсаў. Так бы мовіць, коэффіцыент карыснага дзеяння. Честно, вот хочу свернуться, до вечерка хочу свернуться. Так он не отказал мне на мой вопрос, что он рассказывал очень красиво, что нужно объединиться, нужно что-то делать для освобождения Беларуси. А когда я задала вопрос, а что вы делаете, когда люди, заряженные через границу, готовые что-то делать, но уже в Беларуси они делать ничего не могут, потому что их посадят, они приезжают сюда? И что вы делаете, чтобы они дальше действовали? Потому что люди приезжают, заряженные, месяц, 2, 3, они ничего нигде не находят и начинают заниматься своим бытом, а потом опускают руки. Что вы делаете, чтобы этих белорусов объединить, которые заряженные? Потому что я этот вопрос ему лично задала, и он ушел от ответа. Нет, это было в зуме, я задала ему лично, и он сделал вид, что ему позвонил Латушка. Я не знаю, позвонил там Латушка, не позвонил, но я считаю, что если ты в зуме как преподаватель, как какой-то лидер рассказываешь, что нужно объединиться, то 5 минут ответить мне на мой вопрос, а потом перезвонить Латушка, это можно было. Яшчэ раз паўтару, усё бачу і ўсё чытаю. Пасля 26-го, калі ласка, абмяркуем і, расшараваўшы ў такі важны год навагодні зварот лідаркі і вашы любімыя шух-шух-шух распілы, падрыхтоўку да выбараў, таксама якую правалілі дэмсілы, ды і ў цэлым усе тэмы, пра якія вы пішаце, але спачатку давайте дачакаемся 26-го. Выбары без выбары. А я ж першапачаткова таксама павёўся на гэтае прыгожае слова без выбары. Толькі вось прызнацца, сапраўды я і сам не зразумеў, як стаў закладнікам гэтага пытання пра безвыбары. А гэта ж вельмі зручна зняць з сябе адказнасць. Выбараў-то няма, і таму можна спакойна працягваць сядзець на канапе і рабіць выгляд, што нічога не адбываецца. Толькі вось мая пазіцыя, як у прынцыпе апісана ў любых шматлікіх рэлігійных кнігах, кажа, што ніякіх безвыбараў не існуе. Кожны дзень чалавек свядома здзяйсняе нейкія дзеянні. Нават бяздзеянне бывае злачынным. Дык аб чым гэта я? Беларускія сілавікі, прапагандысты, чальцы выбаркамаў, а па факце чальцы арганізаванай злачыннай супольнасці імя Лукашэнкі свядома штодня выконваюць бандыцкія загады і парушаюць закон. І яны выдатна ведаюць, што яны робяць, і як, і якая па законе за гэта павінна быць адказнасць. Тое самае тычыцца любых, нават самых дробных чыноўнікаў і нават працаўнікоў ваенных заводаў, якія свядома штодня выходзяць на працу, на якой гэтак жа свядома ствараюць зброю для забойства мірных украінцаў. Гэтак жа свядома асобныя асобы возяць санкцыйныя тавары. Але ўсё зменіцца. 20 числа Дональд Трамп уступае на пасаду прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі, чым я яго і віншую. Свету патрэбныя перамены. Свету патрэбны Трамп. Make America Great Again. Ну а што да беларускай павесткі, то хачу вас запэўніць, Пятрухін вату не катае. Хоць зрэшты тыя, хто сочыць за маім фейсбукам, выдатна пра гэта дасведчаныя, а астатнім я раю падпісацца. І на YouTube у тым ліку. Тэма тыдня.
Пасля неаднаразовых спробаў высветліць, ці было ад прадстаўнікоў дэмакратычных сіл на сустрэчах з вышэйшым польскім кіраўніцтвам задана простае пытанне наконт пражывання ў ЕС, а менавіта ў Варшаве гаманца Лукашэнкі Аляксандра Машэнскага, я атрымаў шмат супярэчлівых адказаў, але ніводнага па справе. Паводле Паўла Латушка, ён 4,5 гады актыўна і бескампрамісна хістае рэжым Лукашэнка. Але ад прамога пытання пра Машэнскага Павел Паўлавіч чамусьці ўхіліўся, а ягоная паплечніца, спікерка Каардынацыйнай рады Анжэліка Мельнікава, сказала, што пытанне па Машэнскаму наогул не стаіць у парадку дня дэмакратычных сіл і няма ніякіх дакументаў і падстаў, каб яна, Анжэліка Мельнікава, паднімала пытанні па яму, Аляксандру Машэнскаму. Людзей гэта хвалюе, а вось народных абраннікаў атрымліваецца, што не. Сябра Каардынацыйнай рады Аляксандра Мамаева распавяла, што па Машэнскаму як быццам была праведзена велізарная праца. Але як то так атрымоўваецца, што ў НАУ і ў офісе пра гэтую велізарную працу, мяркуючы па ўсяму, не чулі. У сітуацыі спадаря Машэнскага ёсць адмысловае адрозненне ад тых, чаму яго прадпрыемствы не трапілі пад санкцыі у адсутнасць у параўнанні да іншых прадпрыемстваў, якія трапілі. Я такі вынес пытанні па Машэнскаму на галасаванні ў КР, як і абяцаў. Спасылка на тэкст будзе ў апісанні роліка. Так што, дарагія маі, можаце пачынаць тузаць сваіх народных абраннікаў па актуальнай і хвалюючай вас тэме. Ну а галоўнае, адкрытае і сумленнае галасаванне пакажа, ці сапраўды ў дэмакратычных сілах ёсць тыя, хто лабіруе інтарэсы прыкарытных бізнесаў сям'і Лукашэнка. Нам не падабаецца гэты факт. А? Нам не падабаецца гэты факт. Мне не падабаецца. Вам это кому? Мне, Стасік Віннік, не падабаецца гэты Окей, факт. Усім вялікі дзякуй. Пабачымся пасля 26-га. Памятайце, ніякіх безвыбараў няма. Усё залежыць ад нас саміх. Зусім разбярэмся. Пятрухін абяцае. Убачымся. Так, ну і